Калі б вялікаму князю Вітаўту хтосьці калісьці сказаў, што галоўным ворагам вялікага княства літоўскага на сотні год стане Масковія, а не Тэўтонскі ордэн ці татары, той, напэўна, быў голас зарагатаў. Але Канстанціну Астроскаму было ўжо не да смеху. Ён праваслаўны, рускі, у добрым сэнсе гэтага слова, мецэнат, вялікі гетман, упершыню сутыкнуўся з маскоўскай пагрозай і даў маскавітам па зубах. Ды так даў, што ягоная перамога увайшла ў гісторыю. З вамі Кацярына Ваданосава ў серыі перадач ад кампаніі «Будзьма беларусамі» пра беларуска-украінскую гісторыю «Трызуб і пагоня». Канстанцін Астроскі нарадзіўся на Валыні ў 1460 годзе, праз 30 гадоў пасля смерці Вітаўта, пра якога мы ўзгадвалі ў мінулым выпуску. Астроскія былі слаўным, уплывовым праваслаўным родам, але хмары над праваслаўнымі дваранамі ўжо пакрысе згушчаліся. Аб'яднаная польска-літвінская дзяржава ставала ўсё больш і больш негасцінай, няўтульнай для схізматыкаў, як тады называлі праваслаўных. У фаворы было каталіцтва і арыентацыя на Рым. І вось вельмі сімвалічна, што чалавек акурат з руска-праваслаўным бэкграўндам у хуткім часе счэпіцца з Масквой. Вайсковую кар'еру Астроскі пачаў пасля 30. Ён удзельнічаў у войнах з татарамі і нават у кампаніі імператара Максіміліяна I ў паўночнай Італіі. Гэта, па сутнасці, як зараз атрымаць вайсковую падрыхтоўку НАТО. Але зорны час і сапраўдны вораг былі наперадзе. Праблемы з Масквой пачаліся напрыканцы 15 стагоддзя. Астроскі акурат у гэты час становіцца вялікім гетманам, галоўнакамандуючым войскаў вялікага княства літоўскага. У 1500 годзе войска на чале з Астроскім атрымлівае паразу ў бітве на рацэ Ведрыш. Вялікі гетман трапляе ў палон. У адрозненне ад турмы, палон – гэта справа бестэрміновая. Ты мусіш там сядзець, пакуль цябе не выкупяць, альбо пакуль ты не выкупішся сам, альбо ты не ўцячэш ці не прыдумаеш які-небудзь хітрык. І менавіта такім спосабам скарыстаўся Канстанцін Астроскі. Ён даў прысягу маскавіцкаму ўладару Васілю III і толькі выйшаўшы на свабоду, адразу ўцёк дадому на Валынь. Здаецца, на гэтым, у прынцыпе, можна заканчваць вайсковую кар'еру. Прозвішча, грошы, землі – гэта ўсё застаецца, вядома. Але што рабіць з рэпутацыяй? Тым больш, што, будучы праваслаўным, русінам, Астроскі мог выклікаць яшчэ большы недавер з боку элітаў што ў Вільні, што ў Кракаве. Але гісторыя дае яму другі шанец. А хутчэй, не гісторыя, а персанальна кароль і вялікі князь Жыгімонт I стары. Менавіта ён зноў паверыў у Астроскага і вярнуў яму гетманскую булаву ў 1507 годзе. І наш герой з усёй стараннасцю наноў бярэцца за справу. Ён граміць крымскіх татар, а ў 1513 годзе пачынаецца чарговая вайна з Масковіяй. І вось ён, шанец паквітацца са старым ворагам. Баявыя дзеянні для Астроскага пераносяцца з Украіны на ўсходнія рубяжы сённяшняй Беларусі, на ўчастак паміж Оршай і Смаленскам, акурат туды, дзе зараз праходзіць беларуска-расійская мяжа. Важна зразумець, наколькі вялікая небяспека навісла над нашай тагачаснай дзяржавай. Маскоўскі князь Васіль III уклаў угоду з Максіміліянам I Габсбургам, імператарам Свяшчэннай Рымскай імперыі, і магістрам Тэўтонскага ордэна Альбрэхтам Гагенцоллернам. Спадарства, вам нічога гэта не нагадвае? Расія, Аўстрыя, Прусія – тыя ж самыя гульцы, якія потым праз 300 гадоў падзеляць Рэч Паспалітую. І сваю спецаперацыю па перадзеле ўсходняй Еўропы яны, напэўна, задумалі ўжо тады. І, канешне, хтосьці меўся гэтаму перашкодзіць. Вырашальная бітва адбылася 8 верасня 1514 года над рэчкай Крапіўнай.
пад Оршай. Мы ведаем яе як Аршанскую бітву. Аб'яднанае войска гетмана з літвінаў-беларусаў, украінцаў, палякаў складала 15 000 чалавек. А маскоўскае войска ад 50 до 80 000. Спадарства, уявіце сабе, да 80 000! Нават калі гэтая лічба і гучыць фантастычна, то ўсё роўна маскавітаў было як мінімум больш у 3 разы, чым войска Вялікага княства Літоўскага. Але вопыт, натаўская кваліфікацыя і, напэўна, персанальная матывацыя Астроскага ўсё ж такі перамаглі. Ягонае войска выкарыстоўвала інжынерныя тэхналогіі. Яно навяло масты праз крапіўню, а яшчэ выкарыстоўвала сучасную на той момант артылерыю. Маскоўскую конніцу заманілі пад гарматы, тупа расстралялі, а потым дабілі і патапілі на балоцістых берагах рэчкі невялічкі, як пра крапіўну спяваецца ў знакамітай народнай песні. У палон трапілі галоўнакамандуючы маскавітамі чаляднямі, 8 ваяводаў, 37 значных баяраў і яшчэ 1500 менш значных, па сутнасці як сучасных афіцэраў. І гэта калі не лічыць звычайных салдатушак, бравых ребятушак. Агульныя страты маскавітаў склалі каля 30 000 чалавек. І зразумела, што навіна пра гэтую перамогу з імклівасцю маланкі разляцелася па Еўропе, і Астроскага віталі як супергероя пры двары караля, а маскавіты былі змушаны крышку супакоіць свае інтарэсы ажно да часоў Івана Грознага. Канстанцін Астроскі пражыў доўгае і вельмі насычанае жыццё. Ён будаваў праваслаўныя цэрквы ад Валыні да Вільні, спансіраваў выданні кірылічнай літаратуры. Ёсць нават тэорыя, што менавіта ён быў адным са спонсараў Францішка Скарыны. Але ў гісторыю Беларусі, Украіны, ды, мабыць, усёй Еўропы ён увайшоў як першы ваявода, які спыніў маскоўскую навалу. Ён стаў шчытом паміж цывілізацыяй і дзікунствам і збярог нашу дзяржаву. Ён даў шанец вялікаму княству літоўскаму спакойна пражыць свой залаты век, першую палову 16 стагоддзя. Дзяліцеся нашай інфармацыяй як у онлайне, так і офлайне, распавядайце сябрам, знаёмым, незнаёмым, сваякам, падпісвайцеся на канал, стаўце падабайкі. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.